Вітаем, даражэнькі! Субота, 20 чэрвеня, 9 гадзіна ранку, і ў эфіры пачынаецца беларуская раніца з Белсатам. Ну что ж, найближайшие 100 хвилин у студии с вами мы, моя цудовная коллега Наста Суханосик. Витаю, Наста. И я, Валер Руселик. Спадарство, давайте одразу у карьер. Не перестаю здзіўляцца календарным святам. Сёння ўсесветны дзень уцекача, таксама ўсесветны дзень прадуктыўнасці, ўсесветны дзень жанглявання, околькі ў нас дзён. А у мяне інфармацыя-сюрпрыз спецыяльна для Валеры і ўсіх рыбаловаў. Сёння ў Нідерландах свята селядца, бо акурат у трэцюю суботу чэрвеня з мора вяртаецца шхуна з першым уловам новага сезону. Галандцы так любяць гэтую рыбку, што першую бочку дораць свайму каралю, засаліўшы селядцоў яшчэ ў мора. Я, да рэчы, таксама лавіў селядцоў на Балтыцы, саліў без усялякіх каралёў. Добра, што ў нас акрамя селядцоў? Гэтай раніцай будзе шмат сюрпрызаў, цікавінак. Мы абавязкова абмяркуем заробкі чыноўнікаў, куды падзеліся Мельнікава і Котаў, як эмігранты граюць у баскетбол і ці будзе на Грунвальдзе беларускі штандар. А для аматараў лецішча маем карысную інфармацыю ў садовай рубрыцы. Разам з аграномам-прафесіяналам навучымся паляваць на тлю і мурашоў. Ну і што? І анансуем таксама, што? Спартовую рубрыку? Новую спартовую рубрыку ад Крысціны Цімановскай. І сёння, слухай, Валер, сёння адбудзецца прэм'ера гэтай рубрыкі. Ну, слухай, Наста, у нас падвойная прэм'ера. Ты таксама як бы тут вот адразу ўваходзіш, і гэта вельмі класна. Ну і самы час задаць, канешне, пытанне дня. Спадарства, калі ласка, назовіце свае ўлюбёныя месцы для адпачынку ў Беларусі. Ну а перад тым прапановваем таксама прайсці апытанку, якая цяпер ужо з'явілася ў каментарах пад трансляцыяй на Белсат Лайв. Мы прапановваем вам выбраць найлепшы з прапанаваных у апытанцы варыянтаў адпачынку ў Беларусі. Санаторый, лецішча, бацькоўская хата на вёсцы, паход, экскурсія, любая актыўнасць з іншымі беларусамі, альбо прапануйце свой варыянт у каментарах. Усім адразу і будзе ад мяне падабайка, хто напіша пра рыбалку. А ад мяне хто напіша, што санаторый. Таксама пішыце, спадарства, у каментарах пад трансляцыяй Белсат Лайв. І не забывайце пры гэтым ставіць падабайкі, ціснуць сэрцайкі, вось гэта вось усё. Ну а цяпер давайце ўрэшце зазірнем у гаманцы да чыноўнікаў, ці сапраўды гэта так, што гэтак званыя слугі народу зарабляюць значна болей за ўсіх астатніх грамадзянаў. Давайце паглядзім сюжэт, а затым абмяркуем яго з экспертам у студыі раніцы. Пакуль беларускія ўлады з трыбун абяцаюць падтрымаць тых, хто ледзь зарабляе паўтары мінімалкі, дзяржаўны апарат дэманструе рэкордныя тэмпы ўласнага ўзбагачэння. Афіцыйная статыстыка пацвярджае, паміж наменклатурай і звычайнымі працоўнымі вырасла фінансавая прорва. Сёлета ў красавіку сярэдні заробак у дзяржкіраванні краіны пераадолеў адзнаку ў 4000 рублёў. Пры гэтым сярэдні па рэспубліцы пайшоў уніз да 2950, але сапраўдны сыты рай утварыўся ў сталіцы. Менскія чыноўнікі атрымалі ў сярэднім амаль па 5000. За год іх рэальныя даходы скокнулі на 17,5%. Хутчэй за іх багацеюць хіба што нафтавікі. Калі зірнуць на 5гадовы трэнд, карціна ўражвае яшчэ больш. З 2021 года заробкі звычайных настаўнікаў з лекарамі выраслі прыкладна на 111%. А вось сталічная наменклатура стала багацейшай адразу на 133. Прыкметна, што Белстат цяпер усё часцей хавае гэтыя лічбы, раствараючы дзяржкіраванне ў іншых галінах. Але афіцыйная паперка з бухгалтэрыі толькі вяршыня айсберга. Галоўны інструмент лаяльнасці – доступ да закрытых рэсурсаў. Сюды ўваходзяць службовыя кватэры ў сталіцы з правам таннай прыватызацыі і ільготныя крэдыты на будаўніцтва, адсоткі па якіх значна ніжэйшыя за рыначныя. Асабліва каштоўны бонус – зямля пад Менскам у элітных раёнах па сімвалічных коштах. Што да даплат у капертах, то ў вышэйшых эшалонах дзейнічае свая сістэма закрытых прэмій са спецфондаў, якая не трапляе ў справаздачы. Дадайце сюды бясплатнае лячэнне ў спецклініках, дзяржлецішчы і машыны з кіроўцамі. У выніку можна заўважыць, што ў Беларусі сфармавалася закрытая каста, што ўжо даўно жыве ў зусім іншай фінансавай рэальнасці. У
У нас у студыі Артём Брухан, былы чыноўнік, а зараз намеснік кіраўніка НАУ. Вітаем, Артём. Добрый раніцы, дарэчы. Артёме, прывітанне. Ну што, можа для пачатку, каб параўнаць, былы чыноўнік, як чыноўнікі цяпер выглядаюць? Это мы бачым перад сабой класічнага беларускага чыноўніка, альбо яны ўсё-такі трошкі інакш. Вось партрэт, як абмаляваць? Слухайце, ну гэта заўсёды розныя людзі, але калі чыноўнікі ідуць на працу, гэта часцей за ўсё такія даволі скучныя серыя і сінія касцюмы з даволі скучнымі гальштукамі. Вось я, напрыклад, сабе зараз ужо магу дазволіць нейкі вясёлы гальштук, напрыклад, з дыназаўрамі ці з кімсьці яшчэ. А вось у той час не мог такога дазволіць. А хацелася? Канешне. Ну, цікава. Чыноўнікі, атрымліваецца, выбіраюць шэрань. Ну, усе носяць у шэрым, а мы, як гэта, у блакітным, неяк свежая раніца. Слухайце, а калі параўноўваць усё ж такі афіцыйныя заробкі, ну, наколькі мы ведаем, сярэдні заробак чыноўніка, ён значна вышэй за, не ведаю, калі параўноўваць, напрыклад, медыкаў, кіраўнікаў транспарту. Чаму так сталася? Чаму яны вышэйшыя? Ну, гэта заробкі, дарэчы, вельмі моцна пачалі расці пасля 20-го года, бо да 20-го года яны былі не такія высокія, больш-менш спрабавала дзяржава іх утрымліваць на ўзроўні сярэдняга заробку, сярэднестатыстычнага беларусу, але пасля 20-го года стала зразумела, што лаяльнасць чыноўнікаў таксама трэба купляць, каб у некаторыя крытычныя моманты не адбываўся раскол элітаў, сыход чынавенства з пасадаў, каб яны не пераходзілі ў апазіцыю да рэжыму. Вось. І фактычна зараз заробкі чыноўнікаў значна хутчэй пачалі расці, адбываліся рэформы дзяржслужбы, каб фактычна купіць гэтую лаяльнасць, і таму пачынаецца такі небяспечны працэс фармавання адрыву чынавенства ад народа, ад грамадства. Чыноўнікі пачынаюць адчуваць сябе такой асобнай элітай, номенклатурай. Не мы частка грамадства, а ёсць яны, там, людзішкі, там, народзец, там, і гэтак далей. І вось мы эліта, якая кіруе гэтымі падзняволенымі. І гэта вельмі небяспечна, і з 20-го года гэты працэс проста вельмі моцна паскорыўся. Артёме, ну, як бы ёсць логіка ў тым, каб у чыноўнікаў былі заробкі большыя за сярэдні па краіне. Каб не было карупцыі, каб можна... У ця нармальны заробак сядзі, працуе. Плюс тут дадаюцца знакі вось гэта куплянню гэтай лаяльнасці. Але, ну, з іншага боку, а лаяльнасць народа, вось гэты славуты сацыяльны кантракт, гэтак далей, калі настаўнік атрымлівае 500 рублёў, а ідэолог, который нічого не робіць, а толькі расказвае настаўніку, як той добра жыве, атрымлівае 5 тысяч. Ну, вось якая розніца ў заробках, насамрэч, ну, она адэкватная? Ну, я бы пачаў проста з такой банальнай логікі, вось працягнення таго, што я казаў, што чыноўнікі гэта дзяржслужбоўцы, якія працуюць для грамадства і для дзяржавы, па-першае. Па-другое, чыноўнікі гэта таксама частка грамадства. Гэта тыя людзі, якія ходзяць з вамі па вуліцы, ездзяць на грамадскім транспарце. І гэта таксама частка грамадства. Яны павінны разумець, чым жыве гэта грамадства, чым жывуць грамадзяне. І зразумела, што іх заробак павінен быць, калі і вышэй, то незначна, каб вось гэтага не адбывалася адрыву, але таксама зразумела, каб гэта было прэстыжна працаваць на дзяржслужбе, бо дзяржслужба гэта вельмі важна для функцыянавання любой дзяржавы. Што тычыцца ідэолагаў, увогуле ідэалагічныя аддзелы і ўпраўленні ў нармальных краінах іх не існуе. Гэта атавізм, гэта тое, што не патрэбна. І таму казаць пра заробкі ідэолагаў увогуле не патрэбна, бо увогуле не патрэбныя такія пасады і такі накірунак. Таму гэтага проста не павінна быць. Но што тычыцца там управлення там аховы здароўя, управлення культуры, управлення ЖКХ, розных накірункаў, зразумела, гэтым трэба кіраваць. Гэта даволі складаны працэс, і вельмі добра шукаць баланс у кожнай нармальнай дзяржаве, каб класныя спецыялісты і прафесіяналы былі раскіданы па ўсіх накірунках, не толькі на дзяржслужбе ці толькі бізнесе, да, сектары, а менавіта вось і там класныя прафесіяналы. Камусьці бліжэй сацыяльныя блага на дзяржслужбе і спакойная праца і зразумелы кар'ерны рост праз 2-3-4 гады, для кагосьці вышэйшы заробак, але рызыкі звязаныя там з бізнес-працай. І вось калі гэты баланс утрымліваецца, тады і дзяржава нармальна працуе. А зараз мы бачым, што адбываецца.
Ну, бачым так, але слухайце, вось пасля 20-х ці змянілася 2020 года ці змянілася вось гэта якасць дзяржаўнага апарату, што цяпер у Беларусі, хто з'ехаў, якія кіраўнікі? Ну, зразумела, што ўвогуле чалавечы капітал з'язджае з Беларусі, бо спецыялісты разумеюць, што перспектыў няма, і тое ж самае звязана з дзяржслужбай. Я ведаю шмат дзяржслужбоўцаў, і вось і маладых, і дзяўчат, і хлопцаў, якія былі вельмі перспектыўныя, адукаваныя, маглі далей развіваць дзяржаву, там прабаваць правесці нейкія рэформы, яны сышлі з дзяржслужбы, ці ўшлі ў айцішку, ці з'ехалі з Беларусі, і ўсё, і там прыходзяць зараз іншыя людзі. І вельмі часта новыя людзі, якія прыходзяць, яны, ну, так скажем, прыйшлі на валне 20-го года дзякуючы лаяльнасці. Хадзілі на гэтыя там мітингі, ябатінгі, як іх называлі, аўтапрабегі там і іншыя вось такія рэчы. Гэта просто людзі, якія вось гэтыя пасады, гэтую кар'ерную лесвіцу, яны будавалі праз лаяльнасць і желанне вось прадэманстраваць падтрымку рэжыма, а не абапірацца на свае прафесійныя якасці і працу для людзей, для народа. Ну, а цяпер вось, калі браць новае пакаленне чыноўнікаў, яны чаго ідуць найперш? Гэта нейкія вось, гэта заробак, гэта нейкі статус, недатыкальнасць, альбо ўсё-такі ёсць, ну, хаця б у моладзі нейкае жаданне штосьці новае прыносіць у кіраванні дзяржавай? Сложна казаць, гэта ж как бы неаднародна, там розныя па-рознаму, але ёсць, я ўпэўнены, што ёсць, умоўна кажучы, 3 часткі. Першая частка — гэта людзі, якія разумеюць, што ім складана будзе ў бізнесе, яны ідуць на дзяржслужбу, каб атрымліваць там большы заробак, чым сярэднестатыстычны беларус, і яны там проста прапрацуюць дзеля вось гэтых сацыяльных гарантыяў і зразумелай працы. Другі накірунак, безумоўна, я думаю, што там ёсць людзі, якія хочуць працаваць у інтарэсах дзяржавы. То бок, часам гэта не супадае з інтарэсамі грамадства, там, і гэтак далей, але яны лічуць, што вось дзяржава павінна функцыянаваць, трэба на яе працаваць, я вось буду рабіць дзеля гэтага, бо я лічу гэта важна. Ну і трэцяе, гэта вось ты, якім важны гэты статус, стаць часткай номенклатурнай эліты, дэманстраваць беларусам, беларусікам, што, ну, што вы, а вось мы тут кіруем і ведаем лепш за вас, як жыць. Ще наконт лічбаў, ще цікавий момент. Мені пригадалося, я коли у Менску працював журналістом, одночі трапив у столовку у Совет Міністрів. І там перша націночна категорія. І я думаю, боже, ну, людці, ну у вас заробки і так у рази більше, ніж у звичайних громадян. Ну що ви не можете котлету по таким же кошті купити, як наставник або медик? Вось гэта адкуль? Вот гэта для чаго? Чаму танныя котлеты у чыноўнікаў? Ну, добрае пытанне, дарэчы. Ну, і ў аблвыканкаме у нас таксама былі невысокія кошты у сталоўцы. Гэта праўда. Ну, так гэта вось тыя сацыяльныя магчымасці для чыноўнікаў, каб яны разумеюць. То бок, заробак там не такі высокі, як яны там хацелі бы, жадаюць, але у вас там танныя котлеты, магчымасць атрымаць там кватэру праз нейкі час, праз выслугу гадоў, там і гэтак далей. Гэта такія маленькія бонусы, з якіх складаецца вось гэта стабільнасць для чыноўніка. Чыноўнік павінен ведаць, калі ён лаяльны, калі ён працуе, яго ўсё будзе стабільна. Я чаму гэта ўзгадаў? Таму што, ну, атрымліваецца, ну, такое замкнёнае кола. Чыноўнік атрымлівае танныя котлеты, атрымлівае добры заробак. Это вельмі важна. Ну, это вельмі важна. У яго кватэра там службовая, альбо там адразу даюць. У яго ёсць машына, можна ездзіць на дзяржаўных машынах, прычым выбіраюць не нейкія, а будь здароў у аўтапарк. Гэта вышэйшы. І пры гэтым гэтыя людзі потым ловяць звычайных грамадзянаў, которые скардзяцца ў тик-току, што мне карміць дзяцей няма чым. То вось як это замкнёнае кола, ну, разорваць? Ці яго ўвогуле можна разорваць? Як зрабіць так, каб чыноўнік, ну, зразумеў, што ўся краіна, акрамя вас, жыве інакш? Гэта палітычнае пытанне. Гэта палітычнае пытанне. Ну, я да палітыка. Так, гэта зразумела, што як мінімум павінны быць значныя палітычныя змены. Якім чынам там рэформы, рэвалюцыя, там дыялог, там і іншыя рэчы, можа, не будзем сыходзіць у гэта, але вельмі даволі проста гэта палітычныя змены, каб грамадства праз дэмакратызацыю грамадства, праз справаздачнасць, празрыстасць таго, што адбываецца на палітычным узроўні, перацякала і на выканаўчы ўзровень, то бок, каб было добра, вельмі зразумела. Вось чыноўнік, ён штосьці робіць, і калі да яго ўзнікаюць пытанні, яго можна запытацца, а не скардзіцца ў тик-ток Лукашэнку, і ён падсправаздачыцца, што зроблена, як зроблена і чаму, дасць адказ, і людзі ўжо будуць вырашаць. Ага, добра, вось гэтая ўлада, которая зараз, яна добра кіруе, яна дае добрыя
даручэнні выканаўчай уладзе ці не. Калі людзі разумеюць, што чыноўнікі вось так робяць, гэта цэнтральная палітычная ўлада, яна неэфектыўная, яна неправільная. Трэба абіраць новую, якая будзе даваць іншыя даручэнні, іншыя указы, там, законы прымаць і гэтак далей. Вось праз гэта ўсё працуе, праз дэмакратыю. Насамрэч, как бы, мы даволі часта не разумеем, што такое дэмакратыя, але гэта больш шырэйшая рэч, якая, дарэчы, і дазваляе ствараць эту сістэму стрымак і супрацьваг, калі выканаўчы чыноўнік, ён разумее, што не ён галоўная ўлада ў краіне, што ёсць суды, ёсць парламент, ёсць дэпутаты, ёсць грамадства, грамадскі сектар. І вось гэтая сістэма, яна не дазволіць так лічыць сябе вышэй за іншых толькі таму, што цябе прызначыў там кіраўнік выканкама. Слухайце, ну тады вельмі важна для мяне пытанне. А вось у цяперашняй Беларусі ці можна лічыць вось гэтага чыноўніка, гэта як звычайная прафесія, гэтаму вучыцца, ці ўсё ж такі гэта элемент лаяльнасці, не ведаю, калі так можна назваць? Добрае пытанне, тут по-рознаму. Я думаю, што ў любым выпадку чыноўнік гэта менеджер. Гэта менеджер, які павінен управляць рознымі працэсамі на розных узроўнях, райвыканкам, аблвыканкам, міністэрства, адміністрацыя, там розны ўзровень, але сутнасць гэта кіраванне, дзяржкіраванне. Дзяржкіраванню вучацца ў універсітэтах, у акадэміях, у розных месцах гэтаму трэба вучыцца. Але часам адбываецца так, што чалавек прыходзіць з іншай, напрыклад, сферы. Вось я, напрыклад, дзяржкіраванню не навучаўся, потым уже другую адукацыю атрымаў. Я прыйшоў са сферы культуры як спецыяліст. І ўжо там па ходу навучаўся менеджерскім якасцям, функцыям і вось как бы далей рабіў кар'еру чыноўніка. Але на пачатку я быў проста спецыяліст у сваёй сферы, і мяне даволі складана было, умоўна кажучы, падмануць па некаторых накірунках. Артёме, ну мы падышлі таксама да вот калі развіваць пытанне Насты, вот ну дайшлі да таго, ці можна замяніць вось цяперашні чыноўнічы апарат у Беларусі, і калі можна, то кім? З аднаго боку трэба там на факультэце дзяржкіравання вучыцца, там адміністрацыю праходзіць, з іншага боку прыходзяць папросту спецыялісты ў сваіх сферах. Можна замяніць альбо нельга, бо вось змянілася ўлада. Стала краіна адэкватна. І тут это сотні тысяч чыноўнікаў, которые кажуць, а куды вы без нас? А вы умееце? Вы ж не умееце. Ну, глядзіце, на дзяржслужбоўцаў менавіта, не тых, хто працуюць у сектары, там, менеджерскія функцыі выконваюць дзяржслужбоўцаў, каля ў нас там 30-40 тысяч чалавек. Вось гэта тыя. Іх усіх замяніць немагчыма. Гэта проста нерэальна ў любой краіне. 100% дзяржапарат замяніць немагчыма, бо ўсё рухне. Перастане краіна працаваць. Таму зразумела, што 100% змяніць іх немагчыма. Гэта такі, можа быць, папулістычны захад. Усіх пад нож мы новых знойдзем, ну не знойдзем. У нас не такая вялікая краіна, і людзі адразу не пойдуць таксама ў гэтую сістэму дзяржкіравання, бо не вельмі добра разумее, гэта працуе. Досвед гэта трэба захаваць. Тут менавіта трэба сыходзіць з базавых как бы юрыдычных рэчаў. Калі чалавек не рабіў злачынстваў, калі чалавек не выконваў злачынныя загады, ён можа працаваць далей і выконваць далей свае функцыі, бо ён вінцік, так ці інакш, чыноўнік гэта вінцік. Ён будзе рабіць тое, што яму кажуць. Калі яму не будзе падабацца, што яму даюць такія даручэнні, больш дэмакратычныя, больш з патрабаваннем эфектыўнасці, справаздачнасці там і гэтак далей, ён проста сыдзе. І тады на яго месца прыйдзе той, хто будзе гатовы гэта рабіць. Гэта нармальны працэс, але што тычыцца злачынства, ну зразумела, там тыя, хто звальнялі, ціснулі, там яшчэ штосьці такое рабілі, там адбіралі там дзяцей па нагадзе, там яшчэ штось, ну гэта ўжо сур'ёзная адказнасць. Слухай, Артёме, ну не можам не запытацца. Вось да ўчорашніх дня ты быў спікерам каардынацыйнай рады, але ведаем, што ўчора адбыліся выбары. Адбыліся? Не, былі толькі дэбаты. Зараз ідзе працэс галасавання, 24 гадзіны. Ён працягваецца сёння 10 увечары, пасля 22, можа 23. Будзе вядома, ці буду я зноў спікерам. Зараз я ў такім цікавым статусе. Я ўжо не спікер. І яшчэ пакуль не спікер. Вось, то бок, вось проста дэлегат каардынацыйнай рады. Кандыдат. А рада-то ўжо працуе? Так, учора было першае паседжанне, фактычна дэлегаты уступілі ў свае паўнамоцтвы, першыя рашэнні, ну, сфармаваць павінны, як яны будуць працаваць. Дарэчы, вось фактычна менеджерскія функцыі, да, чыноўнікаў унутры каардынацыйнай рады абраць, каб гэты працэсам кіраваць. Ну што ж, толькі застаецца пажадаць усёй каардынацыйнай радзе паменш скандалаў, побольш нечага больш прыемнага і канструктыўнага у працы. Ну і заўсёды рада вітаць у нашым эфіры. Артёме, дзякуй вялікі.
Ну что, нагадаем, что у нас у студии был былы чыноўнік Артём Брухан. Мы размаўлялі про то, ці справядлівая цяперашняя сістэма аплаты працы, матывацыі дзяржаўных службоўцаў. Пераходзім да наступнай тэмы. Маргарыта Тарайкевіч, педагог, якая жыве ў Бельгіі, але не губляе сувязі з Беларусю. Яна піша пра негвалтоўны супраціў дыктатуры і займаецца выцінанкай, традыцыйным беларускім мастацтвам, якое летась трапіла ў спіс ЮНЕСКО. І пра яе ў нас ёсць рэпартаж нашага цудоўнага калегі Алеся Сіліча. Каб паказаць, як гэта робіцца, напрыклад, я люблю паперы з часопісаў, канешне. Можна выразаць будь-якой паперы, і як адзначае Вольга Паўлуніца, Вольга Бабурына, паперу традыцыйна ўжывалі беларусы тую, якая была, але з часопісамі атрымліваецца таксама эфект калажа. Таму і плюс, канешне, ідэал, калі папера тонкая і пры гэтым шчыльная, каб не моцна рвалася. Выцінанка на хуткасць тут будзе. Значыць, у мяне... Абы было больш дзірак. Можна крыху нават так павырываць нешта. Во гэтак, во. Ну і што ж у мяне тут атрымалася за... Еще ничего не атрымалася, не атрымалася. Ну, поглядим, на что это похоже у нас. Можа, гэта хай будзе шляхаводная зорка. Я пишу артыкул про 20 міфаў про гвалт і негвалтоўнасць. Мы стэрэатыпна лічым, што гвалт гэта больш моцны сродак. Мы лічым, што негвалтоўны супраціў дзейнічае толькі праз добрую волю апанента, а не, хаця насамрэч гэта складаней, гэта ўздзеянне на расстаноўку ўлады. І мы з аднаго боку лічым, што негвалтоўны супраціў можа бяспечны, бо калі ж ты такі негвалтоўненькі з кветачкамі, то цябе нібыта не будуць чапаць, але, на жаль, у негвалтоўным супраціве людзі таксама гінуць і атрымліваюць траўмы фізічныя і псіхалагічныя. Сярод маіх выцінанак пра негвалтоўнасць, вось, жанчыны з кветачкамі, вядомы беларускі вобраз 20-го года, і гэта кветачкі тут смяюцца, бо, канешне, я спадзяюся, што ў выніку кветачкі пасмяюцца апошнімі, бо пасля гэтых усіх кпінаў над беларусаў, якія нібыта толькі хадзілі з кветачкамі, нібыта гэта было так проста выйти з кветачкамі пасля тых страшных масавых беспарадкаў, збіццяў і страшных масавых катаванняў. Нібыта гэта было так проста. І вось, дарэчы, гэтую выцінанку я магу сказаць, я прысвячаю Паўлу Севярынцу. Я бы яму яе падарыла, але ці патрэбна яму маё мастацтва. Ну что, з намі ўжо Андрэй, Андрюша, а значыць, час на цікавінкі інтэрнэту, якія вы абмяркоўвалі ў соцсетках увесь тыдзень. Андрэй? А мой нават болей. А ну-ка. Давай, так, што там? Пачнем з вельмі важнага, тое, што займае наўпростава цэлы кавалак жыцця ў некаторых людзей, пра рыбалку. О! Гэта дамова. Так, значит, реклама ў Беларусі выйшла на новы, я б сказаў, глыбакаводны ўзровень. Нашы маркетолагі і агулам беларускі маркетынг, ён бязлітасны і непаўторны. І зараз мы пакажам на відэа сапраўдны шэдэўр лакальнага крэатыву. Добра, што там узгадалі рыбалку, іначе б не было б ніякай падводкі да гэтай рубрыкі. А так хоць нейкая. Так што глядзіце, якую дзіўную рыбу і не толькі можна вылавіць каля сталічнага завода па вытворчасці напояў. Але ўвага, на экранах крынж. Глядзім. А ну-ка. Эх, без труда не выловишь рыбку из пруда. А вот новую белокулу со вкусом вишни и клубники уже можно выловить в магазинах вашего города. Ну вось, як вам такая кринжовенькая Валер, реклама? табе патрэбны такі касцюм. Гэты строй.
калі ласка, калі хто ведае, дзе такія рыбы водзяцца, напишите мне, я не буду туды ходить. Это Ну, страшно. але весело. Мы любим заўважаць всякие рекламы и дзяржструктураў, и таксама фирмаў всяких. Ну, они на прыватнікаў. стиле, на стиле. Яны на стылі. Я думаю, что это вычураны кринж. Это яны адмыслова так вот робяць, каб было Ну, яшчэ больш веселья. Але ж гэта добра, што яны сочаць за трэндамі, Так. намагаюцца. Ну, гэта ж добра. Добра. А головный тренд — рыбалка, правильно? Ну, это самое важное, только не настолько подрыхтовывайте. Добра, цяпер да трошкі актуальных тэмаў, блізкіх нашым гледачам. Значит, гэта кібермахляры. Яны ўвесь час прыдумляюць все новыя схемы, все новыя сродкі, тэхналогіі для того, каб ашукаць нашых беларусаў і нас таксама. Пачыналася ўсё проста са званкоў з банкаў, з просьбаў нібыта ад родных блізкіх дапамагчы грашыма просто скінуць. Працягнулася усталёўкай там нейкіх дамафонаў. Милиция была. Міліцыі, так само. да, быццам бы ад сілавых структураў пагражалі, што вы экстрэміст, давайте грошы, вас правялі актыўнасць і так далей. Але ва ўсе часы сродак барацьбы, неважна ад схемы, заставаўся адзін і той жа. Гэта беларуская мова, і вось пра гэта ролік з глыбіняў інтэрнэту. А ну-ка. Ну і самы дзейсны сродак аказаўся ад гэтых ашуканцаў. Які? Так, беларуская мова. Як толькі пачулі беларускую мову, не ўцямліваюць нешта індекс какой, што, пошта, в сэнсе гэта што, і пі-пі-пі. А я думаю, вось вам, даражэнькі. Ну, Слухайте, ну файна, абсолютно згодны. Сябры, размаўляйце по-беларуску, і все махляры пойдуць лесам. так, бо яны не ведаюць па-беларуску, але дзіўна, вам тэлефануюць з белпошты і не ведаюць беларускай мовы. Ну, Но гэта ўжо, на жаль, нашыя рэялі. Але давайте, пераходзьце на беларускую. Ну, паглядзіце, якая яна файная, цудоўная, прыгожая, і ад махляроў. ўжо ж час, ўжо 9. Добра. Яшчэ адныя шуканцы, якія пайшлі на страшнае рабаванне ва ўласных мэтах, але рабаўнікоў раскрылі, бо неасцярожныя гэтыя злачынцы, яны трапілі прямо ў горадзе на камеру, калі ўцякалі з месца рабавання. А што менавіта яны абрабавалі, як я мяркую, гэта шафу ўласнай матулі. Хто такое не рабіў у дзяцінстве і не насіў рэчы сваіх дарослых родных? Я не рабіў. Ніколі не рабіў. Я рабіла. Ну, конечно, Рабіла? рабіла, Ну то конечно. давай от адмыслова, Насачка, для цябе глядзім і пазнаем сябе. А ну-ка. Вуліцы сталіцы, і мы бачым дзяўчатак у велічэзных ботах. Слухайте, гэта не маё архіўнае відэа. Это могло бы быць і твоё, правда? Но мне падаецца, што дзесьці так на вуліцах гародні я перыядычна выходзіла. Так. А Боже, вось каго бедная я моя бачыў, матуля. вось каго я на вуліцах горадні бачыў і баяўся выходзіць. Але ну, жанчына мусіць пачынаць быць прыгожай з самай маладосці. Так, нават Маці вот мусіць навучыць. лыжаобразных таких вот параходах. Признайся, я в детстве крал только вот эти цукерки. Видите, клали у сервис эти вот эти коробки с цукерками до свята Для некого. прыгажосці і алкоголем? для гостей. Любые. И так оттягиваешь так конец, и так вот вытягиваешь, а потом, когда приходят гости, урочисто открывают коробку, и там посередине, куда рука не дотягнулась, там три цукерочки лежит. Вот это было. Ты так само махляр? Той яшчэ. Слухай, у нас у горадні, а як ты інакш пражывеш? А вось так. Добра. І апошняе, значит, калі вы думалі, што пра машыны, блогерства там всялякае, нельга расказаць неяк паэтычна, то вы просто не чулі, як здымае відосікі адзін вядомы беларускі блогер. Можна бясконца глядзець на тры рэчы: як гарыць агонь, як цячэ вада. Ва універсітэце казалі яшчэ, як цячэ тэкіла, але мы скажам, што як папулярны блогер апісвае італьянскі аўтапрам. Ну якая ж прыгожая, сакавітая, гнуткая наша мова. Давайте глядзець і слухаць і пападаць пад уздзеяннем магіі беларускага слова. Увага на экран. Мне больш за ўсё італьянскія машыны падабаюцца. Фятічак стаіць у маленечкі такія, чаму ты тут прытуліўся ў закутку? Быццам не на заводзе зроблена, дзесь на кусцікі там вырастуць у Італіі пад сонейкам, пока фрыцы там усё і Германія тыя пасаты са швеллера кувалдамі высякаюць. В Італіі Джузеппе вон на градку чисто залез, фятчик сорваў ды паехаў. Ну, ось такі пазітыўчык на развітанне. Клас. Слухайте, я ездила доўгі час на смарте, мне падаецца, што пра мяне таксама здымалі такія відэа. А яшчэ запытывалі, такую машыну на 5-й паверх можна падняць? На балькон. Так. Клас, смакота. Ну что, Андрей, дзякуй табе вялікі. Дзякуй вялікі. Мы чакаем цябе з каментарамі ад нашых гледачоў, а вы давайте пішыце каментары. І я нагадаю, якое пытанне сёння нас цікавіць гэтай раніцаю. Назавіце свае улюбёныя месцы для адпачынку ў Беларусі і раскажыце, за што вы іх любіце.
Ну что ж, пишите отказы под трансляцией на канале Белсат Лайв. Ну, А мы ўжо пераходзім да наступнай тэмы. Гісторыя знікнення Анжэлікі Мельнікавай і Анатоля Котава дагэтуль застаюцца дакладна невысветленымі. Праз некалькі хвілінаў абмяркуем апошнія звесткі пра гэтых зніклых палітыкаў, а пакуль паглядзім сюжэт. 18 чэрвеня, у дзень нараджэння беларускага палітыка і блога чыноўніка Анатоля Котава, беларускі расследавальніцкі цэнтр разам з партнёрамі апублікаваў дэталі ягонага знікнення. Паводле высноваў расследавальніка, узнікнення палітыка летам 2025 года было вынікам дэталёва спланаванай аперацыі. Ключавыя падзеі, як сцвярджаецца ў расследаванні, разгортваліся ў жніўні 2025 года. 21 жніўня Котаў прыляцеў з Варшавы праз Стамбул у турэцкі Трабзон. Там ён падняўся на борт яхты «Шэлс», дзе ўжо былі іншыя ўдзельнікі паездкі. На наступны дзень судна апынулася ля ўзбярэжжа Сухумі. Да яхты падышоў расійскі карабель берагавой аховы. Са спасылку на свае крыніцы журналісты сцвярджаюць, што на борт падняліся супрацоўнікі памежнай службы ФСБ, якія вывелі Котава з каюты і забралі яго на свой карабель. Капітану яхты загадалі выкрасліць беларуса са спісу пасажыраў. Журналісты амаль год аднаўлялі маршруты, сувязі і перамовы ўдзельнікаў паездкі. У расследаванні фігуруюць 4 асобы, якія дапамагалі арганізаваць перамяшчэнне. Беларус Юрый Пузікаў, расейцы Юрый Галаванаў і Пётр Грыб, а таксама грамадзянка Іорданіі Кахіра Эйналава. Усе яны былі на борце або ўдзельнічалі ў арганізацыі рэйсу яхты. Асобны пласт расследавання — магчымыя сувязі ўдзельнікаў з асяроддзем беларускіх спецслужбаў і структурамі, звязанымі з вытворчасцю беспілотнікаў і вайсковым сектарам. БРЦ адзначае, што шэраг фігурантаў раней працаваў у сілавых або наближенных до их структурах. Мы вообще сидели там, все кайфовали. Они там разговаривали, все, там что-то делали, и все, и мы поехали. Афіцыйныя органы России и Беларуси сцвярджаюць, што Анатоль Котаў, завочна асуджаны на 12 гадоў калоніі, у іх не знаходзіцца. Польская прокуратура адмовілася заводзіць крымінальную справу. Дзе цяпер палітык і ці жывы ён, дагэтуль невядома. На фоне гэтай гісторыі прыгадаем яшчэ адзін кейс знікнення былой спікеркі Каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай. Паводле расследавання «Зеркала», пасля знікнення ў Польшы яна магла апынуцца ў Беларусі, а кіберпартызаны высветлілі, што на імя Мельнікавай у Менску аформленыя элітныя кватэры. Больш за тое, адна з іх была набытая праз складаную схему з падстаўнымі асобамі. Пашпарты, якія фігуравалі ў дамовах, належаць Алексею Лабееву, агенту беларускай контрвыведкі, з якім Мельнікаву раней звязвалі блізкія стасункі. Абставіны гэтай гісторыі таксама застаюцца нявысветленымі. Ну што, і на сувязі з намі Алексей Лявончык, сузаснавальнік фондаў Buy Help і Buy Soul. Добрый дзень, Алексею. Добрай раніцы. Алексей, ну вось гэтае гучнае знікненне Анжэлікі Мельнікавай і Анатоля Котава. Ці ёсць у цябе вось такое тлумачэнне, чаму ўвогуле яны здарыліся? Гэта звычайная справа, все-таки дыктатура, там ваююць супраць дэмакратычных сілаў, альбо не? На твою думку, ёсць ужо вось такое у цябе ўражанне нейкае? Таму я адразу пачну з канца. Чаму яны агулам здарыліся і ці ваюе? Да, яна ваюе, мы ўжо бачым некалькі гадоў, што Лукашенко, зборна там КГБ нашы астатнія, узяліся за дыяспору. То бок Котаў Мельнікава гэта толькі частка, пераслед удзельнікаў акцый, з акцыі накіраванай на спадара Латушку, прыгадаць толькі спробу ягонага ачарнення летам таксама 25-го года і гэтак далей. То бок гэта проста ідзе вайна, унутры ўсё зачышчана, і таварышы ўзяліся за тых, хто звонку, бо яны адчуваюць небяспеку. Гэта першае. Ну, то бок гэта не выняткі. Я чакаў чагосьці яшчэ. Это просто сцяглы працэс, які доўжыцца ўжо некалькі гадоў, што яны ўзяліся за дэмакратычныя сілы. Рознымі спосабамі. Спробаю ачарніць, спробаю, я не ведаю, арыштаваць маёмасць завочна, і вот гэта вот все зараз. Вяртаючыся да Котава, я праглядзеў расследаванне. Мяне просто, в прынцыпе, застаецца неадказаным адно пытанне толькі. Там няма матыву.
навошта гэта рабілася і гэтак далей. Я абсалютна быў упэўнены, што Котаў заўсёды быў упэўнены, што Котаў прыляцеў у Турэччыну сам, яго ніхто туды не валок. Я быў упэўнены, што ён зайшоў на яхту сам. Бо хутчэй за ўсё ён гэтых не хутчэй за ўсё мы ведаем, што ён ведаў гэтых людзей, больш за тое, мала того, што ведаў, гэтыя людзі яму нешта прапанавалі. А паколькі Анатоль быў дастаткова, ну, я спадзяюся, ёсць дастаткова амбітным чалавекам, то я думаю, яго цалкам сабе маглі распрацоўваць, гэта моя асабістая тэорыя, намякаючы яму, што ён стане нейкай істотнай фігурай у нейкім істотным працэсе паміж, не ведаю, Менскам і апазіцыяй ці штосьці такое. Ён быў амбітным, ён хацеў граць сваю ролю, і яго на гэта вельмі лёгка можна было пачапіць. Таму я думаю, што яму влівалі ў вушы, што ён мусіць адыграць нейкую істотную ролю значна большую, чым цяпер. Дарэчы, памятаеце, у расследаванні была фраза, што ён казаў некалькі разоў сваім сябрам перад тым, як знік, што можа мы хутка вернемся дадому. Ён лічыў, што ён удзельнічаў чымсьці сур'ёзным. Я думаю, што гэта так. І далей мы ведаем, і мне няма падставаў лічыць, што БРЦ зрабіў неякасную працу, я ведаю іх працы, ну, апроч там адной з Байсолам, але гэта не прадмет гэтай размовы. І навошта менавіта Котава было выкрадаць, я не скажу, то бок я не ведаю. Я думаю, што это просто мог быць падарунак Лукашенку з боку, не ведаю, КГБ ці штосьці такое. Матывацыю я не ведаю, але таму я і кажу, няма матыву. Але ён гэта зрабіў добраахвотна. Таму вот у меня зараз, скарыстаючыся эфірам, скажу, калі ласка, не сядайце да яхты да незнаёмых людзей. Гэта херова скончваецца. Слухайте, а якія версіі таго, што адбылося з Анжалікай? Ну, якія версіі вы лічыце найбольш верагоднымі і чаму так адбылося? З Анжалікай у мяне больш пытанняў, таму што з Котавым тут, прынамсі, мы ведаем маршрут. Ёсць здымкі прылёта Котава ў турэцкі аэрапорт, выезда з порта Трабзона. Вось, дарэчы, я дадам пра Котава яшчэ такі момант, што не абавязкова ён лічыў, што ён кудысьці паплыве, каб сесці на яхту, напрыклад, да людзей, якіх няма, якія не хочуць сходзіць на бераг, там то ўсё адно трэба прайсці ў марскім порце, трэба прайсці памежны кантроль. То бок тэарэтычна мог лічыць, я зайду на яхту пагаварыць, і потым выйду з гэтай яхты. Я сумнеюся, што так было. Я думаў, што ён ведаў, што яны кудысьці там паплывуць, і ў працэсе будуць нешта абмяркоўваць, ён будзе з кімсьці там сустракацца, то бок яго заманілі на ягонае эго, я думаю. Ось. Да, і вяртаючыся да мяне, ну, але тут, прынамсі, у нас ёсць так сказать, ланцужок, якому я не маю падставаў не давяраць, то бок, да, што Котаў сам прыляцеў, сам сеў на яхту, і яго скралі у водах каля Абхазіі, непрызнанай. З Мельнікавай, у прынцыпе, апроч, вот тут нейкія сторыі, тут нейкі скріншот, тут яе бачылі, а яшчэ кватэры аформленыя. У мяне ёсць, я не гатовы давяраць гэтаму, нават калі гэта навалена вот так вот масава, што раптам яна, вот колькі я там некалькі год яе не было відаць, а тут раптам яе хтосьці заўважыў, хтосьці выклаў сторыі, тут яшчэ кватэры з'явіліся. Таму што, ну, камон, сторыі мы все цудоўна ведаем, што можа рабіць АІ. Ось. Мы ўсе цудоўна ведаем, што ў Беларусі можна падрабіць дакументы абсалютна любого чалавека. У мяне яшчэ асноўнае пытанне другое. А навошта на Мельнікаву афармляць праз падстаўных людзей кватэру? Вот шчыра так сур'ёзна. Калі яна ўжо ў Беларусі, калі яна агент, так аформіце на яе. Ну, ніхто ў Беларусі асабліва не цураецца таго, каб на сябе гэта афармляць. Понимаете? Мне таксама вось гэта выклікае пытанне, матыў вось гэтага афармлення праз падстаўных асобаў. І вяртаючыся да типа доказаў, што яна ў Беларусі, яны ўсе кшталту вось тут на сторі бачыў, там у горадзе бачыў, а і бацька пацвердзіў. Знову такі, Пратасевіч, калі Лукашенко сказаў, што Пратасевіч разведчык, Пратасевіч гэта таксама пацвердзіў. Ведаеце, пацвердзіць у Беларусі можна абсалютна што заўгодна. Таму, зводзячы гэта даўгі маналог да высновы, а я, шчыра кажучы, не веру, што яна, дзе яна знаходзіцца. Я думаю, што яна ў Беларусі, але я не ўпэўнены, што вось гэта вот так кучненька поток кшталту доказаў, якія пайшлі перад выбарамі ў Коардынацыйную раду, што яны з'яўляюцца доказамі. Вот, але чаму, што ідзе, тут у мяне абсалютна няма пытання. Я лічу, што вось гэта канкрэтна яе з'яўленне праз год, гэта спроба нейкім чынам паўплываць на выбары ў Коардынацыйную раду, ну, знову такі. А адзінае, што мяне пераканае, гэта відэо з Мельнікавай, што яна жывая, понимаете? Таму што зрабіць здымкі, зрабіць, господі, ну нават відэо зараз аішачкай можна зрабіць так, што ты
ледзь адрознішць гэта ўсё, але прынамсі з відэа можна папрацаваць і зразумець, ці яно падробленае ці не. Астатычныя здымкі, тут сторі, тут нейкія дакументы. У Беларусі можна любыя дакументы падрабіць, а гэтыя сторі я таксама магу на кампе намаляваць так, што Мельнікава будзе касманаўтам. Алексей, ну, як бы там ни было, мы маем такую ситуацию, что и у справе Котова, и у справе Мельниковой разбираются активисты, демократичные политики и журналисты. Вот. А что наконт правоохоўных органов и международных структураў таксама? Ці можна неяк ацэньваць іх працу? Альбо, ну, як? Что тут сказать? Ці яны робяць дастаткова, альбо і не мусяць нічого рабіць, а это вот справа беларускай грамадскасці? Адносна Мельнікавай польскія службы павінны рабіць, яна польская грамадзянка, якая знікла, і гэта ўваходзіць у іх просты абавязак, зноwu такі, нават і калі яна знікла не на тэрыторыі Польшчы, калі з ёй нешта здарылася у іншых краінах, тут ёсць просты ланцуг, і калі польскія службы нічога не робяць, а ў мяне такое адчуванне, што яны нічога ў гэтым сэнсе не робяць, то, ну, гэта вельмі кепска. Адносна Котова тут больш нюансная сітуацыя, ён не польскі грамадзянін, ён знік не на тэрыторыі Польшчы. І больш за тое, зараз з з'яўленнем расследавання БРЦ мы ведаем, што ён добраахвотна зайшоў на борт вось гэтай яхты, вось гэтай здымачкі, якія там паказваюцца ў расследаванні. Ведаеце, пры прылёце і вылеце з Турцыі звычайна яны робяць фотку чалавека, я так разумею, не для мэтаў распазнавання твараў, а проста гэта існавала ў іх ужо гадоў 20 такая практыка, да? На іх Котаў не выглядае там нейкім, што яго там прымушаюць ці штосьці такое. Не, вось я думаю, што гэта добраахвотна зрабіў. Дык вось, зараз, калі мы ведаем, што Котаў вылецеў, сеў добраахвотна на яхту, польскія спецслужбы яшчэ больш могуць абтрэсці рукі і сказаць, гэта не наша справа, ён ведаў, што ён робіць. Але тэарэтычна гэта злачынства, якое пачалося на тэрыторыі Польшчы. Нават не з польскім грамадзянінам. То бок тэарэтычна польскія спецслужбы маглі б гэтым заняцца. Але яны гэтым не займуцца, таму што для іх гэта беларус, які знік зараз у водах Чорнага моря, да? Таму тут я не магу ацэньваць іх працу, а вось адносна Котава... Ну, добра. А калі зайсці з іншага боку? А калі вось зайсці з іншага боку, ці дастаткова салідарнасці і ўвагі да вось гэтых дзвюх справаў з боку беларускай дыаспары і, ну, і міжнароднай супольнасці? Это вельмі добрае пытанне. Я ўвогуле не лічу, як гэта сказаць, давайте скажем так, я лічу, што справамі Котова і Мельнікавай дыяспора ўжо павінна была б займацца больш інтэнсіўна толькі таму, што першае зразумець, што адбылося, а па-другое, каб з імі гэтага не адбылося. Таму што тое, што адбылося з Мельнікавым і з Котавым, Мельнікавай і з Котавым, напрыклад, Мельнікавай адбылося тое, што і з Котавым, дапускаем, не ўпэўнена, але дапускаем. Гэта азначае, што гэта можа адбыцца з любым абсалютна чалавекам. Зараз гэта знікненне вось такім вось заманухай на эго, у выпадку Котава, я ўпэўнены. Наступным разам нас проста будуць забіваць. Разумееце? Ну, то ніхто ж не сказаў, што гэтага нельга рабіць. Вон Савецкі Саюз цалкам сабе развлекался такімі справамі. Таму я лічу, што з боку дыяспоры увагі недастатковай. То бок гэта тэма раз-пораз усплывае, класна, што БРЦ ёй заняўся, але ўсім астатнім трохі да паралелі, і вот тут я не зусім разумею, тому што гэта ў першую чаргу, адказаўшы на гэтае пытанне, ты зможаш адказаць на пытанне сваёй уласнай бяспекі. Што рабіць, таму што за дыяспору вельмі плотна узяліся ўжо гады 2. Ну і гэтае пытанне... Потым яшчэ інш. Ну і гэтае пытанне да ўсіх нас, хто вымушана знаходіцца за мяжой. І дзякую усім, хто займаецца гэтай справай замест сварак, абвінавачванняў і так далей. Алексею, дзякую вялікі і за працу, і таксама за тое, што прыйшоў да нас на раніцу. З намі быў Алексей Лявончык, сузаснавальнік фондаў BuyHelp і BuySol. Дзякуй, Алексей. Ну што ж, а цяпер, ну, як сапраўдны гарадзенец для сапраўднай гарадзенкі і для ўсіх сапраўдных гарадзенцаў і ўсіх сапраўдных беларусаў-беларусак абвяшчае наступны сюжэт з непадробным трымценнем. Нямецкі гісторык напісаў кнігу пра гісторыю нашай цудоўнай горадні. І наша калега, таксама цудоўная, Наста Печанькова, сустрэлася з ім і пацікавілася, пра што кніга і як іншаземцу нагул чытаецца па-беларуску. Ну і як размаўляецца, вядома ж.
9 чэрвеня ў Варшаве адбылася прэзентацыя кнігі нямецкага прафесара і гісторыка Фелікса Акермана «Гісторыя гародні 1919-1991». Над гэтым даследаваннем аўтар працаваў больш за 8 гадоў. У тым ліку некалькі гадоў ён жыў у горадні, вывучыў беларускую мову, працаваў там у архівах, а сёння мы паразмаўлялі з аўтарам пра ягоную кнігу. Гаспадар Фелікс, дзякуй вялікі, што пагадзіліся на гэтую размову. Пачнем з таго, што 8 гадоў працы над кнігай – гэта дастаткова вялікі тэрмін. Як пачыналася гэта гісторыя і чаму менавіта горадня стала прадметам для вашага даследавання? Ну, я трапіў у 2003 годзе ў гароню так, в прынцыпе, выпадкова, просто праз знаёмых у рамках, это яшчэ была вучоба ў магістратуры ў лондонскай школе эканомікі, і мне, ну, просто я быў у захапленні ад горада. Крыху я Менск відаў раней, і мне было, ну, просто цікава, чым он іншы, чаму там такое адчуванне, што это крыху іншая Беларусь. І я вырашыў пісаць дысертацыю пра тое, як з доваеннага родна такого польска-еврейскага ці польска-ідышаўскага гораду стаў рускамоўны беларускі горад. Ведаю, што вы працавалі і жылі нават некалькі гадоў у горадні. Чым вось запомніўся вам горад і ягоныя жыхары? Ну, да, я повинен сказать, что я после 3-го года, там 2-3 года просто был наездами у Городни, выучил белорусскую мову. Это была для меня большая мотивация, как уже далее заниматься этим, пойти в архив, в конце концов, поехать в Израиль, пошукать у Польши, у немецких архивах, и потом это все собрать и написать историю. І вось яшчэ крыху хацела пагаварыць пра беларускую мову, так? Вось як вы ўжо сказалі, што вы вывучылі яе. Ці гэта было цяжка, і што вам гэта дало вось у вашай працы? Ну, по-перше, я приехал в Городню, уже ведая польскую и российскую мову достаточно добра. Мне это было важно, как зрозуміць, чему город стал российскомовным, потому что это достаточно ненатуральный процесс. До войны ну, жыхары размаўлялі в основном по відыш і на польскай мове. Вы казалі, што працавалі ў беларускіх архівах, а наколькі гэта было даступна і бяспечна? У той час это была магчымасць, заўжды, конечно, был нейкі кантроль, там, асабліва ў партійным архіве, но это было не... Ну, это было ў дачыненні практычна да ўсіх. Перыяд, пра які вы пішаце ў кнізе, гэта 19-91 гады, і чаму менавіта вось гэты быў перыяд абраны? Каб тлумачыць, у чым працэс вынішэння этого же гораду і его жыхароў, трэба все-таки рисовать нейкі портрет этого доваенного гораду, і каб зразумець, што было знішчана. Я вырашыў написать такую вельмі краткую историю міжвоенного Гродно. Сегодня калі я бы мог еще раз падрыхтаваць книгу, скажем, там, например, на польскую мову, как был переклад, то я бы, напэўна, уже писал бы, скажем, до 20-го года. Чаму беларусам варта прачытаць вашу кнігу і больш даведацца пра горадню? Люди, якія будуць шукаць толькі беларускую історыю, яны могуць быць расчараваныя, но яны могуць зразумець, наколькі багатая эта історыя, калі ўлічваць там еврейский бок, польский бок, протестантский и православный іншыя. Дзякуй вам вялікі за гэту размову, гаспадар Фелікс, і дзякуй за кнігу таксама. Да, дзякую. Ой, я заўсёды радуюся, вось калі нехта так шчыра цікавіцца гісторыяй Беларусі, адмыслова вывучае беларускую мову, яшчэ трэба вывучыць было спачатку, каб, ну, па-першае, нас лепш разумець. Вось такія людзі мяне па шчырасці натхняюць. Наста, ты таксама многіх натхняеш. Ты займаешься прамаваннем беларушчыны. Слухай, ну, столькі файных праектаў. Наста таксама натхняе і мяне, і ўсіх вакол. Зрэшты, не толькі ты мяне натхняеш, мне нагул натхняюць людзі, якія любяць, ведаюць сваю справу, у прыватнасці вядоўца рубрыкі «Агарод», Вольга Верамейчык, таксама наша гарадзенка. Як мне здаецца, ну, яна папросту закахана ў прафесію агранома і з радасцю дзеліцца з намі сваімі прафесійнымі сакрэтамі. Так, мурашкі і тлі, бойцеся.
Мы с Валером и с Ольгой уже идем по вас. Добрый раніцы, шановное господарство. З вами Воля Верамеенко. І я аграном, аматарка раслін, шматгадовая выкладчыца агранамічных дысцыплін і шмат ведаю пра розныя расліны. І зараз я вам нешта распавяду. А ці ведаеце вы, хто першы стварыў жывёлагадоўчыя фермы? Не, гэта не чалавек. Вось паглядзіце на лісце гэтай раслінкі. Гляньце. І тут мы бачым з вами мураша, а побач з імі тля. Так вось тля для мурашоў гэта сапраўдныя каровы. Яны стварылі тут сваю малочную ферму, арганізавалі так званы крымінальны саюз. Мурашы адганяюць божых каровак, ахоўваюць тлю, разносяць, то бок рассяляюць яе па ўсей расліне, а за гэта тля выдзяляе сладкую паць, якой пітаюцца мурашы. Так вось, што нам з гэтым рабіць? Часцяком садаводы скардзяцца. Я паставіў увесну пояс ад мурашоў, але гэта нічым не дапамагло. Тля ўсё равно заселілася. Чаму так адбываецца, трэба ведаць, што ўвесню з'яўляецца тля-рассяліцельніца. Яна з крыламі, яна лётае і адраджае новых дачок. Яны ўжо без крылаў адраджаюць праз 7-10 дзён таксама такіх жа дачок. І гэты працэс ідзе бесперапынна. Вось гэтыя бескрылыя ім дапамагае мураш. Ён іх бярэ і разносіць па ўсім раслінам. Калі ўся расліна заселена, з'яўляецца зноў-такі адраджаецца крылатая самка, якая пералятае на іншую расліну, там прыходзяць іншыя мурашы і пасуць яе. То бок за летні сезон тля адраджае шмат пакаленняў і заражае шмат раслін. І мурашы ў гэтым дапамагаюць. Вось што рабіць з мурашамі, зараз мы з вами разбярэмся. У першую чаргу пачынаем блакаваць іх знізу. Я б рэкамендавала выкарыстоўваць вось такі гель. Яго можна кропелькамі выціскаць, мурашы яго бяруць, заносяць у свае норкі і потым гінуць. Таксама, калі ўжо вельмі шмат мурашоў, то можна выкарыстоўваць гранулы. Таксама адмысловыя гранулы для мурашоў проста падсыпаем на месцах, дзе ходзяць мурашы, на іх трапіначках, дарожачках яны таксама з'едаюць гэту прыкорку і таксама вельмі хутка гінуць. Тля зялёная альбо чорная нішыць амаль што ўсе расліны, якія трапляюцца на яе пуці. Гэта і кветкі, ружы. Вось, напрыклад, вы, можа, бачылі смароду, падыходзіце да сваіх чорных, белых, жоўтых парэчак, зялёныя лісце, а на ім такія ўздуція вулдыры з чырвоненькім такім акрасам. Перагортваеце, і там дакладна будзе тля. Тля можа знішчыць у добры сезон, а гэта тэмпература 23-25 градусаў вышэй, усё, што ў вас знаходзіцца. Шановныя сябры, наперадзе ў вас яшчэ 2 вялікіх выходных дні, за якія вы можаце зрабіць ахоту за мурашамі і за тлёй. Калі вы ведаеце якія-небудзь спосабы, якія таксама дзейнічаюць, напішыце, калі ласка, ў каментарях, а также ў нашых соцсетках. Калі ёсць якіясьці яшчэ пытанні, пішыце, і мы адкажам. Да пабачэння. Ой, дзякуй, Волечка. Ну, атрымаўся, мне падаецца, сапраўдны дэтэктыў з гэтай лупай. І вось цяпер, прынамсі, я дакладна ведаю, чым адрозніваецца гэта зялёная тля ад чорнай, яшчэ што ёсць гэтыя крылатыя самкі. Уратую свае памідоры. Ну что же, а я уже ишил свой арсенал, як кого обзывать. Тля-расселительница. Ну что ж, ратуйте кветки господарства и глядите радицу с Белсатом. Ну і ці мы іх, ці... А ці можа нам дапамогуць, слухай, а можа нам дапамогуць роботы? Давайте паглядзім агляд пазітыўных навінаў з усяго свету. Глядзім. Проста ў цэнтры Пекіну гуманоідны робат-прадавец прыцягвае ўвагу мінакоў сваім незвычайным выглядам і паводзінамі.
Хтосьці, калі ласка, купіце гэтых лялек сюрпрыз-боксаў, пакуль яны не выбухнулі ад сваёй мілаты. Хутчэй усе сюды. Кожная лялька тут сапраўдны эталон прыгажосці. Клянуся сваёй батарэяй, няўдалых варыянтаў няма. Забярыце адну дадому ўжо цяпер. Жыццё цяжкае, жыццё бывае сумным. Зазірніце ўнутр і пазнаёмцеся з гэтымі маленькімі мілашкамі. Паглядзіце іх, абдыміце іх, і вы ўбачыце, як усе вашыя клопаты знікнуць. Незвычайны прадавец прапануе 12 розных варыянтаў такіх скрыначак. Пакупнікам дастаткова выбраць патрэбны тавар на планшеце, адсканаваць QR-код для аплаты і атрымаць пакупку беспасярэдне ад робата. Хутка, зручна і вельмі футурыстычна. А ў 10-й акрузе Парыжу на фоне вяртання спякотнага надвор'я адкрыты для купання ўчастак каналу Сент-Мартен. Цяпер ён будзе даступны для сотняў плыўцоў перыяды моцнай спёкі. Вы гэтага хацелі, мы зрабілі, напісаў мэр Парыжу Эмануэль Грэгуар. Раней паліцыю выклікалі да каналу, бо людзі там скакалі з мастоў у ваду. Напярэдадні свята драконавых лодак у заапарку дзікай прыроды правінцыі Юньнань на паўднёвым захадзе Кітаю для тыгранятаў і дзіцянятаў чорнага мядзведзя падрыхтавалі дзунцзы, асаблівую святочную страву ў выглядзе рысавых клёцак з рознымі начынкамі, адаптаваную да харчавання звяроў. Для тыграў асноўным інгрэдыентам сталася свежая ялавічына з дадаткам курынай грудкі. Чорных медведзянятаў пачаставалі святочным наборам з садавіны і гародніны, яблыкаў, морквы, бананаў, лічы і апельсінаў, а таксама іх штодзённай любімай ежаю – паравымі кукурузнымі булачкамі. Мяркуючы з усяго, звяры засталіся задаволеныя. Ну что ж, самый час у нашем эфире сягнуть на новые вышыні. З нами зноку Андрей, он принес порцию самых свежих ваших господарствах комментароў. Что там, калі вось про наше пытанне? Топ улюбёных месцаў, можа, з яго пачнем? Что там? Так, ось акурат мы на сваёй YouTube-старонцы Белсат Лайв размесцілі апытанку, дзе мы запыталі у людзей, якія іх улюбёныя месцы для адпачынку ў Беларусі. І сярод варыянтаў адказу санаторый, бацькоўская хата на вёсцы, паход, лецішча і першае месца з 35 баламі, кожны трэці наш беларус, які глядзіць раніцу з Белсатам, любіць адпачываць у бацькоўскай хаце. О, клас. Большасць. Далей ідзе лецішча, амаль блізка. Ну, але ці вялікая розніца паміж лецішчам і бацькоўскай хатай ёсць. На лецішчы, звычайна, бацькі не жывуць. Хаця пераязджаюць на лета, многія бываюць. Ну і меней за ўсіх людзей, усяго толькі кожны 10-ы любіць санаторыі. Ну вось. Можа быць, просто у нас і праслойка супербагатых людзей не такая вялікая. Па-першае, гэта вельмі дорага, па-другое, не прабіцца туды. Там жа шмат расійцаў прыязджаюць. Так што такое недаступнае это для беларусаў. Слухайце, ну санаторый, я як вспомню, гэтыя дыскатэкі, гэта, а ежа, слухаю, сталоўцы, памятаеце? Ультрафорез, да? Я правильно? Грызевыя ванны. Я не быў, мне не маю падтрымаць размову. Добра, да каментароў. Добра, да бацькоўскай хаты вясковай ты падтрымаеш. Я за. Ну вось і пішуць нам каментатары. Хата ў вёсцы – гэта якар і кропка апоры. Там адначасова можна адпачываць і працаваць так, каб адразу пабачыць нейкі вынік. Ось так. А з раніцы прачынаешся, пабег босы па расе, набраў жменю тых трускавак, тых суніцаў, курачак пакарміў. О, паехалі. Поедем. Наста, 10 да цябе, арганізуй дамка. Маёмасць па-за горадам. Маёмасць па-за горадам – гэта значная частка беларускай ідэі. Два слова з вялікай літары. Ну, все правильно, потому что хочется свою землю, бо у нас это все приходили, все забирали, эту землю забирали. Дайте нам попросту жить на свою землю. Я уже маю свою землю тут, еще маю. Помидоры посадила, маю свою землю. Ну что ж, спадарства, пишите далей, мы еще звернемся до комментароў. Обовязково пишите. Дякую, Андрею, дякую великий. И мы чакаем еще Андрея з новой порцией комментароў ад вас, пишите. Ну и давайте напишите, какие ваши любимые месцы у Беларуси. Ну а каб вам легчэй думалася, давайте послухаем цудоўную музыку. Андрусь Такенданг с клипом «Дорога». О, давайте. Мой тезка про тебя. Кайф. Мінскі філіал аўтобуснага парку прапануе правесці на базе сваёй банкет юбілей, стол памінальны, котлеты, пюрэ і яшчэ
розныя ёсць варыянты. Трывае дарога, трымае трывога, трымае трывога, трымае дарога. Жартовали, ехали, жили, тягниками межи протинали. Мы были нібито короли, мы были нібито жабраками, каштовали танное вино и шукали счастья у коханий. Верили один у одного и один одного ушчували. Жартовали, ехали, жили, тягниками межи протинали. Мы были нібито короли, на коні у шатах у вигнанні, каштовали танное вино, грелися у церквах и кавярнях. Боже, дай вернуться на раствор з розных пунктаў нашага выгнання. Трывае дарога, трымае трывога. Ну што, сябры, раніца з Белсатам па-ранейшаму ў эфіры. І з вами гэтую раніцу мы, Настасья Суханосік і Валера Руселік. І мы ўжо другую гадзіну ў жывым эфіры. Ну што ж, жыўцом, таксама ў эфіры мільёны заўзятараў гэтыя дні перажываюць за свае каманды на чэмпіянаце свету па футболе. Беларусам гэта рабіць складаней, таму адмыслова для гледашоў раніцы з Белсатам мы сабралі самыя цікавыя моманты мундыялю. Вашай увазе сюжэт. Чэмпіянат свету ў Паўночнай Амерыцы набірае абароты. Пакуль адны лічаць ачкі, вывучаюць турнірныя расклады і спрачаюцца пра фаварытаў, сам мундыяль ужо дорыць гісторыі, якія выходзяць далёка за межы футбольнага поля. На гэтым чэмпіянаце свету ўпершыню ў гісторыі з'явіліся абавязковыя паўзы на піццё вады. FIFA тлумачыць гэта клопатам пра здароўе футбалістаў, якія гуляюць пад летнім сонцам США, Мексікі і Канады. Але дыскусія вакол навінкі разгарэлася не менш гарачая, чым самі матчы. Амерыканскія тэлевізійнікі ператварылі кліматычны крызіс у залатую жылу. Кожны такі троххвілінны перапынак каштуе рэкламадаўцам ад 7 до 9 мільёнаў долараў. Крытыкі сцвярджаюць, што футбол паступова губляе сваю бесперапыннасць і ўсё больш нагадвае амерыканскія віды спорту, дзе гульня рэгулярна спыняецца дзеля рэкламы. Сімвалам новай эпохі ўжо зрабіўся выпадак, калі, напіўшыся вады, футбалісты Катару і Швейцарыі былі гатовыя працягваць матч, але арбітр чакаў сігналу ад тэлевізійнікаў. У выніку ўвесь свет убачыў новую рэальнасць. Часам футбол чакае на тэлебачанне, а не наадварот. Аднак мяняецца не толькі сам футбол, але і тое, як мы яго глядзім. Упершыню на чэмпіянаце свету шырока выкарыстоўваюцца камеры, замацаваныя на арбітрах. Цяпер гледачы могуць літаральна паглядзець на матч вачыма суддзі, адчуць хуткасць атакі, убачыць, як насамрэч выглядаюць спрэчныя эпізоды з адлегласці некалькіх метраў і наколькі складана прымаць рашэнні. Дарэчы, самі арбітры таксама робяцца частку вялікіх пераменаў. Калі яшчэ нядаўна з'яўленне жанчыны на мужчынскім чэмпіянаце свету выклікала сенсацыю, то сёння гэта ўжо норма. На турніры працуюць жанчыны галоўныя суддзі, асістэнткі і нават прадстаўніцы сістэмы VAR. І, магчыма, галоўны знак прагрэсу заключаецца ў тым, што цяпер іх прысутнасць абмяркоўваецца значна менш. Жанчыны проста робяць сваю працу на самым высокім узроўні. Но паміж усімі гэтымі тэхналогіямі, рэформамі і дыскусіямі ёсць чалавек, які злучае футбольныя эпохі.
Ліонель Мессі. Калі ён забіваў свой першы гол на чэмпіянаце свету, многія ўдзельнікі цяперашняга турніру яшчэ хадзілі ў дзіцячы садок або нават не нарадзіліся. Прайшло 2 дзесяцігоддзі, змяніліся стадыёны, пакаленні гульцоў і нават сам фармат мундыялю, але Мессі па-ранейшаму застаецца ў цэнтры ўвагі. У скарбонцы аргентынца ўжо 16 галоў на 6 чэмпіянатах свету. Паводле гэтага паказніку Мессі зраўняўся з Міраславам Клёзе. Яшчэ адзін гол і будзе новы сусветны рэкорд. Ну што ж, сёння ўсесветны дзень уцекача, мноства людзей ва ўсім свеце цяпер знаходзяцца ў эміграцыі, і ў нас ёсць выбар спадарства. Сумаваць, маркоціцца, альбо падтрымліваць адзін аднога і жыць напоўніцу. Я выбираю жить напоўніцу. І сёння з намі ў студыі праваабаронца Эніра Браніцкая. Добрый дзень, Эніра. Добрай раніцы. Эніра, прывітанне, вось усесветны дзень уцекача, гэта вот традыцыйна кажуць, ну вот свята. Это ввогуле свята, не свята, і як правильно гэта назваць, і што гэта ввогуле такое? Гэта дзень. Дзень. Пачнем. Але гэта дзень, каб адзначыць, што ў свеце шмат уцекачэй, каб адзначыць праблему. То есть, а далей, ну, зразумела, гэта не тое, што мы святкуем, таму што на самой справе, конечно, шкада, што ў свеце ёсць уцекачы, тыя, хто вымушаны з'ехаць са сваёй краіны, таму што гэта менавіта уцекач, які вымушаны уехаць са сваёй краіны, таму што яму ці ёй там небяспечна. Але гэта тыя людзі, якія перамагаюць тыя праблемы, якія былі ў іх у сваёй краіне, жывуць у другіх краінах, і таму гэта, каб адзначыць тое, што яны існуюць, каб адзначыць тое, што мы павінны, альбо не павінны, але было б добра іх падтрымліваць. Ну і вось наконт гэта падтрымання баскетбольны турнір. Вот гэта як? Вось сёння ж ён якраз такі адбываецца. Ці можна пра яго падрабязней? Што гэта такое? Дзе, як, хто, чаму? Заўсёды спорт быў такім, з аднаго боку, добрым метадам бавення часу. Але таксама гэта крыху пра тое, што спорт таксама крыху элітарны, все яшчэ застаецца. Але некаторы ўжо час я і мои калегі, сябры робім спорт для інтэграцыі, для таго, каб мясцовыя жыхары, уцекачы, мігранты, людзі з розным досведам, неважна, як жанчына, ты мужчына, неважна, які ў цябе міграцыйны статус, збіраліся разам і праводзілі час разам. І раней мы рабілі футбольныя турніры, а ў гэтым годзе, таму што таксама ўсё-такі футбол яшчэ больш мы вырашылі элітарны. Заўсёды прыходзілі тыя, хто умее іграць, і тыя, хто зусім не умее іграць. І ў гэтым годзе мы паспрабавалі зрабіць нешта новае, і гэта будзе баскетбол. Каб усе не ўмелі. Вот на самой справе. Я таксама ў школе гуляла. Але, ну так, не ведаю, гэта такі эксперымент, але побач будзе футбол таксама. Ёсць такая ў Польшы этналіга, гэта таксама адчынены такая турнір. Будзе перад баскетболам таксама бег, адкрыццё ранінг-клаба для ўсіх жадаючых, але мы таксама робім такі турнір для ўсіх. Гэта ўсё ў Варшаве, дзе, каторай гадзіне, каб калі хтосьці нас глядзіць з Варшавы, могуць далучыцца? Запрашаю, вельмі запрашаю. Сёння на парку Альшына, гэта ў Белянах, пачатак турніра ў 2 гадзіны. Мы там будзем, ну, лічым да 6. Таму проста прыходзьце, нават калі вы не ўмееце іграць, нават калі ніколі не гулялі, альбо калі вы гулялі. Прыходзьце. Што, трэба збірацца? Слухайце, а хто ўвогуле удзельнічае ў гэтым турніры? Гэта уцекачы, мігранты, а ёсць беларусы, можа мясцовыя, ёсць палякі? Так, мы запрашаем на самой справе ўсіх. Я там побач жыву, таму я хадзіла проста па раёну і развешвала таксама запрашэння. І будуць палякі, будуць беларускія мігранты, уцекачы, але будуць таксама і з больш далёкіх краёў людзі, якія тут жывуць. Ну, гэта такая крыху традыцыйная, але не традыцыйны івент, каб так добра
правесці час. Ну, ось наконт спорту яшчэ цікава, што звычайна асацыюецца якраз з спартовымі асяродкамі заўзятараў, прыхільнікі такіх антыіміграцыйных настрояў. І тут якраз спорт павінен дапамагчы інтэграцыі мясцовых людзей, тых людзей, хто прыехаў. Вось это не выпадкова так выбрана, ці такое супадзенне? Ну, менавіта вот гэта інтэграцыя, як яна адбываецца, то есть как бы час ад часу, ну, то есть мясцовыя такія, ну, ёсць некаторыя засцярожання, хто гэта імігранты, але калі ты просто гуляеш з людзьмі на пляцоўкі, ты ўжо не думаеш, адкуль ён, ты просто праводзіш час, і гэта менавіта, каб інтэграцыя адбылася вось так натуральна. І каб засталіся такія добрыя ўспаміны, як ты гуляў з гэтым, ну, как бы гэта не гучала мігрантам, чалавекам з другой краіны. Калі пагуляеш, то потым і рука не падымецца сварыцца. Можна на такі разлік. Менавіта так. Слухайце, а хто вось сёння складае асноўную вось гэтую частку мігрантаў, якія прыязджаюць з Беларусі? Хто гэтыя людзі? В Беларусь? З Беларусі. А, з Беларусі. Ну, конечно, ёсць тыя людзі, якія... Ну, мы все ведаем, што пасля 2020 года шмат прыехала ў Польшу людзей з Беларусі. Некаторыя з іх вымушаныя мігранты, тых, якіх мы называем уцекачамі, вымушанымі мігрантамі, якія не могуць вярнуцца ў Беларусь. Але таксама, зразумела, сёння шмат людзей проста з'язджае ў Беларусі, таму што там эканамічна. Эканамічна. Добра, а тыя уцекачы, якія прыязджаюць у Беларусь, хто ж яны? Гэта вельмі неаднародны партрэт сёння. На самой справе Беларусь заўсёды была транзітнай краінай з 90-х гадоў, праз якую людзі праязджалі. Але сёння ўсё яшчэ вельмі шмат украінцаў у Беларусі, і гэта тая найвелікшая група, якая ёсць. Але таксама сёння шмат людзей з афрыканскага рэгіёна. Ёсць шмат вельмі экзатычных для нас краін, зразумела, Самалі, Эрытрэя, Конга, Гвінеі. І сёння, на жаль, все больш жанчын. Ну, у сэнсе, на жаль, што яны нашмат больш неабаронены, чым другія катэгорыі, таму што Польша ўвяла абмежаванне на мяжы, і сёння толькі некаторыя катэгорыі людзей могуць падаць прашэнне аб міжнароднай абароне на мяжы з Польшай, і гэта цяжарныя жанчыны, людзі з захворваннямі і яшчэ некаторыя ўразлівыя групы і беларусы. І мы бачым, што на самой справе все больш жанчын, самотных жанчын, цяжарных жанчын, некаторыя з іх, ну, вось так здараецца, што яны цяжараць менавіта, каб прыехаць і паспрабаваць. І гэта тое, як палітыка Польшы сёння паўплывае на вось менавіта такі лёс некаторых людзей. Ну, а калі вяртацца вось да уразлівай групы беларусы, беларускія мігранты, калі мы не берем эканамічных, не тых, хто папросту змяняе якасць жыцця, а людзі, якія вымушана пакідаюць Беларусь і знаходзяць прытулак у Польшчы, з чым у асноўным яны сутыкаюцца, з якімі праблемамі, што найперш? Гэта дакументы, гэта жытло, магчыма, праца, альбо гэта ўсё разам. Як выглядае? Ну, Польша, как бы, у ее такая система международной обороны, есть свои плюсы и минусы. Как бы у Польши магчыма жить у центрах, калі ты подаешься на международную оборону. З одного боку, ты, хто не мае сродкаў, для іх это выйсце. Але таксама гэта добра, што ў Польшы ты не абавязан жыць у гэтых цэнтрах, і ты, хто могуць здымаць себе кватэру, могуць жыць. Напрыклад, ну, как бы, у некаторых краінах ты павінен жыць у гэтых цэнтрах. І гэта яшчэ адзін момант, калі тебя выключаюць з грамадства, ты сидзіш у гэтых цэнтрах. Немагчыма інтэгравацца. Да, і ну, таксама такія гетта ствараюцца. У Польшы так, ну, зразумела, ёсць беларусы, у якіх няма там магчымасці жыць самастойна, яны жывуць у цэнтрах. Далей ёсць некаторая фінансавая падтрымка, але таксама зразумела, што яна невялікая. У Польшы праблема з тым, што першыя паўгады, пакуль ты чакаеш статус, нельга працаваць. Так. Пасля 6 месяцаў, нават калі статус не дан, ты можаш папрасіць гэты дазвол. І гэта таксама, ну, такой
прамежкавы варыянт на самой справе. У некаторых краінах таксама немагчыма працаваць да таго моманту, пакуль ты не атрымаеш гэты статус. Гэта могуць быць год і больш. У Беларусі на самой справе тыя, хто падаюцца на статус бежанца, могуць працаваць адразу. Таму што Беларусь не дае ніякай падтрымкі на самой справе. Беларусь, она і кліча да сябе мігрантаў, каб працавалі. Да. Ну і, конечно, праблемы з дакументамі для беларусаў. Мы ведаем, што сёння, конечно, беларусы, которые звяртаюцца па міжнароднай абароне, яны как бы не павінны мець кантакты з беларускім дзяржавай і нават з амбасадамі. Але, зразумела, праблемы з пашпартамі, праблемы для дзяцей, якія нараджаюцца з іх, таму што яны не могуць атрымаць першыя дакументы, калі как бы у іх не было першага ідэнтыфікацыйнага дакумента. А так, как бы, мне падаецца, на самой справе Польшы беларусам інтэгравацца нашмат лягчэй, чым другім замежнікам. Я, как чалавек, які шмат працуе з замежнікамі, калі тут, напрыклад, бачу у Польшы чарнаскурага чалавека, я заўсёды думаю, боже мой, як яны тут існуюць, напраўда. Слухайте, чаму выязджаюць з Беларусі? Падаецца, больш-менш нам зразумела, у кожнага свае прычыны, канешне. Але чаму едуць у Беларусь? Вось патлумачце мне, вось ужо была такая адна з гэтых абставінаў, што можна працаваць адразу, чаму б і не? А можа яшчэ ёсць нейкія мэты, для чаго едуць у Беларусь? На самой справе, конечно, Беларусь не з'яўляецца прывабнай краінай для міграцыі. Гэта факт, але ў той жа час трэба ўявіць, іміграцыя адбываецца таму, што людзі шукаюць лепшага жыцця ў любым выпадку. То есть, как бы, гэта можа быць больш бяспечнае, больш эканамічна прывабнае, не ведаю, сямейныя абставіны. І трэба ўсё роўна ўявіць, што ёсць краіны, у якіх жыццё горшае, чым у Беларусі. Гэта факт. І вось таму для некаторых людзей Беларусь всё яшчэ, то есть, как бы, краіна, якая можа быць лепшая. Чаму едуць? Едуць, зразумела, тыя, хто жадаюць праехаць Беларусі і прыехаць да Еўрапейскага звяза, але у нас даволі танная вышэйшая адукацыя у параўнанні з другімі краінамі. Апошнія гады беларуская дзяржава вельмі актыўна прадае вышэйшую адукацыю, вельмі лёгка робіць візы для гэтага, і для некаторых людзей на самой справе гэта адзінае выйсце з тых краін, у якіх яны жывуць, таму што гэта крыху бліжэй да Еўропы. Гэта Еўропа на самой справе. І у нас шмат людзей з Афрыкі, якія прыязджаюць вучыцца. Таксама раней гэта был Туркменістан, але сёння так. І беларуская дзяржава вырашае, што па-першае, універсітэты атрымліваюць грошы, а па-другое, магчыма, гэтыя людзі таксама будуць тут навучацца і пасля застануцца. І так, у Беларусі ёсць вялікая праблема з працоўнай сілай, таму што беларусы з'язджаюць, ужо нават на высоком узроўні было сказано, нам не хапае рук, і Беларусь пачала актыўна працаваць з тым... Запрашаць да сябе. Запрашаць, так. Гэта ўсё яшчэ не вельмі добра атрымліваецца, але некаторае заканадаўства змянілася, каб спрасціць гэта. Каб замежнікам было прасцей прыязджаць і працаўладкоўвацца ў Беларусі, тут яшчэ не ўсё добра. Эніра, ёсць яшчэ такая з'ява, якую дыпламатычна называюць гуманітарным крызісам на мяжы Беларусі і краін Еўразвязу. Якія наступствы ад усёй гэтай сітуацыі з мігрантамі на мяжы для Беларусі? Якім чынам гэта ўплывае, акрамя палітычных гэтых наступстваў у плане міграцыйным? Людзі ўміраюць в Беларусі. Людзі ўміраюць у лесах Беларусі. Людзі ўміраюць на вуліцах Беларусі. На сёння менш, але ў 23-м годзе мы на самой справе мы не ведаем, колькі людзей дакладна умерла. Ёсць статыстыка пагранкамітэта, але, напрыклад, польскія калегі фіксуюць больш выпадкаў, таксама і, вельмі цяжка сказаць, колькі дакладна людзей у лесах Беларусі загінула. Які наступствы, гэта не столькі наступства, але Беларусь адказна за гэта таксама. Гэта не значыцца, што Беларусь
вось забіла гэтага чалавека, але пытанне, напрыклад, у тым, што Беларусь таксама не пускае ў памежную зону. Вельмі цяжка туда выклікаць хуткую дапамогу. І Беларусь допускае туды мігрантаў. То есть, как бы, тое, што мы можам дакладна сказаць, это то, што раней Беларусь магла, беларускія памежнікі абараняць мяжу, а сёння яны кажуць, нам все роўна, как бы. У нас лапкі. Да. І вот у гэтым ёсць адказнасць, і людзі там уміраюць. Далей, зразумела, ёсць вельмі цяжкія сітуацыі, калі сваякі спрабуюць знайсці тых, хто загінуў ці прапаў. І гэта вельмі цяжка зрабіць, таму што как бы людзі не ведаюць мовы, куды званіць у Беларусь, да каго звяртацца. І таксама не заўсёды беларускія органы хацяць прызнаць, што гэтыя людзі там недзе памерлі. Гэта адно. Зразумела, ёсць людзі, якія патрабуюць медычнай дапамогі. Напрыклад, калі ўзімку хтосьці быў у лесе, пасля ёсць абмаражэнне, людзі, ёсць жудасныя гісторыі з ампутацыямі. І тут таксама, што беларускі бок аказвае медычную дапамогу і плаціць за гэтую медычную дапамогу за першасную. І гэта таксама некаторыя выдаткі, якія беларуская старана несе. Бок не атрымліваецца заўсёды і проста зарабіць на арганізаванні гэтага крызісу. Хутчэй бы ён скончыўся, гэта пытанне ў тым ліку жыцця ў людзей. Ніра, дзякуй вялікі за працу, таксама за размову. Што нагадаем, што да нас у госці сёння прыйшла праваабаронца Ніра Браніцкая. Мы размаўлялі і пра эміграцыю, і пра баскетбол, і, уласна, пра міграцыйны крызіс на межах Беларусі. Дзякуй. Дзякуй. Ну што, Маргарыта Тарайкевіч скончыла магістратуру ў Брусэлі і выкладае ангельскую мову ў бельгійскай школе. Шлях да, так скажем, нармальнага жыцця ў міграцыі быў у яе непросты, але адукацыя сталася адным з галоўных яе дасягненняў і рэсурсаў для выжывання. Глядзіце працяг сюжэту Алеся Селіча. Вельмі ганаруся гэтым капялюшыкам, бо гэта моя магістратура. Я магістр сацыялогіі, антрапалогіі. Таксама яго начаплю, і вось я буду такі магістр. Увесь час забываюся, куды гэтую кістачку. Трэба туды ці сюды. І добра, калі я яго яшчэ правільным бокам начапіла, бо ён у мяне толькі для ўпрыгожання. Я у універсітэт Лібра де Брюссель, в свабодным універсітэце Брюсселя, франкамоўнай яго частцы, пісала магістарскую, хутчэй постмастер, па стаўленню беларусаў, якія жывуць у Бельгіі, да іміграцыі. Я, як нармальная беларуска, шмат п'ю гарбаты. Зараз спрабую зрабіць месяц без кавы дзеля эксперыменту, без алкаголю і без кавы. Бо калі казаць пра інтэграцыю, у мясцовую практыку ўжывання піва таксама трэба спрабаваць не вельмі інтэгравацца. Хаця дабро і бельгійцы спрабую, зараз ужываюць яго значна менш. Вось, напрыклад, але што мне добра замяняе каву, гэта пуэр. Такая гарбата, якую добра заварваць у тэрмасе. Я працую настаўніцай англійскай мовы. Тут мне вельмі пашанцавала хаця не пашанцавала майму рэгіёну Валоніі, бо тут не хапае настаўнікаў англійскай мовы. Я не ведаю, як гэта яны дасягнулі такога выніку, але так ці інакш, для мяне гэта добра, бо такім чынам мне лягчэй знаходзіць працу. Я працую ў розных школах, замяняю розных настаўнікаў. Якія сыходзяць у дэкрэт, напрыклад, на некалькі месяцаў, якія хварэюць. У школе дзеці, калі чуюць мой акцэнт, то, канешне, пытаюцца, адкуль я ім распавядаю. Прыходзіцца паказваць прыкладна, як варыянт на мапе, дзе знаходзіцца Беларусь. І тут нармальна пытацца ў людзей пра паходжанне, пра карані і гэтак далей. А зараз, канешне, моя руская мова разам з беларускай дае нечаканую перавагу, калі з'явілася з 22-го года шмат украінскіх дзяцей,
значыць гэта дапамагае мне для тех, хто прыбыў новенькія, штосьці, напрыклад, перакласці, а штосьці і ім растлумачыць. Ну што ж, Беларусь важная, Беларусь заўважная. Неўзабаве чарговая гадавіна знакамітай бітвы под Грунвальдам, бітвы, у часе якой супольныя сілы палякаў, беларусаў, літоўцаў, украінцаў і іншых народаў усходняй Еўропы, туды і татараў, якія жылі ў нас, таксама можна дадаць. Усе разбілі разам добра ўзброеныя сілы крыжакаў, і не толькі нямецкіх крыжакоў, але і там таксама ўвесь цвет еўрапейскага рыцарства быў. Так, але, слухайце, вось неудача. На Грунвальдскім полі няма беларускага штандара. Беларусы захацелі гэтую несправядлівасць пераадолець і пачалі збіраць подпісы пад адпаведнай петыцыяй. Пра гэта паразмаўляем сёння ўжо. Цяпер, зараз, у студыі раніцы Юрась Міляшкевіч, выканальнік абавязкаў старшыні партыі БНФ. Прывітанне, Юрась. Дзень добры, шановнае панство. Юрась, ну што, адразу да ідэі, адкуль гэта ідэя? Это што, у крыві ў беларусаў это подпісы збіраць, которые ў Беларусі ніколі да іх не прыслухоўваюцца? Што, адкуль ідэя? Ідэя добрых людзей, добрага сябра, які мне параіў заняцца гэтай справай, ад Алеся Лагвінца, які адчувальны да нашых нацыянальных пытанняў. І ён падарыў гэтую прапанову для партыі БНФ як той сілы, якая паслядоўна адстойвае нашыя народныя нацыянальныя інтарэсы. Ну, а паколькі мы жывем у свабодным дэмакратычным грамадстве, зараз знаходзімся і будуем і хочам пабудаваць яго ў Беларусі, то, натуральна, воля народа, мы да яе звяртаемся і просім дапамогі. У каго просіце? У беларусаў, у нашых братоў, з якімі мы разам стаялі на полі боя, у палякаў, літоўцаў, украінцаў, можа, татары падтрымаюць. Я думаю, што гэта справа, якая тычыцца гонара ўсіх гэтых народаў. Слухай, а што вось увогуле гэта, аднак, азначае? Гэта, не ведаю, нейкае гістарычнае прызнанне ролі беларусаў у Грунвальдскай бітве, ці гэта нейкі проста такі сучасны сімвалічны жэст? Я думаю, і то мае месца быць, таму што сапраўды мы жывем у гістарычных рэаліях 21 стагоддзя, але мы шануем, мы памятаем падзеі 15 стагоддзя, якія ўплывалі на ўсё тое, што адбылося пазней. Таму, безумоўна, мы шануем, памятаем подзвіг нашых продкаў, але у цяперашніх абставінах, калі палітыка, міжнародныя стасункі, бяспека патрабуюць ад народаў, якія калісьці ў гістарычнай мінуўшчыне былі салідарныя разам, дасягалі перамогаў, каб мы зноў вярнуліся да гэтых практыкаў. Слухай, Юрась, я вось так падумаў, это ж атрымліваецца на Грунвальдскім полі, ёсць штандары сучасныя усіх пераможцаў у той знакамітай бітве, акрамя беларусаў, і я вось падумаў, чым жа мы адрозніваемся ад астатніх? Можа, тым, што мы адзіныя, хто не перамог ворага ў сваёй дзяржаве сёння, і таму гэтая сцяга няма. Я лічу, што 20-й год прадэманстраваў, што вораг у нашай дзяржаве пераможаны, бо мы бачылі гэты бел-чырвона-белы горад, Менск, Гародню, іншыя гарады. І мне падаецца, што гэта дастаткова сімвалізма ўжо было прадэманстраванага, хто сапраўды большасць у нашай Беларусі. Ёсць, безумоўна, знешнія сілы, якія не дазваляюць рэалізаваць гэты палітычны патэнцыял, гэтую волю людзей. Але я думаю, што мы ідзем да таго моманту, калі і тая сапраўдная сутнасць народа, і знешнія гэтыя умовы, яны будуць рэалізаваныя ў адным выпадку як перамога, у іншым як заслужаная параза. І мы, беларусы сваёй волі, выказалі сваё жаданне жыць пад бел-чырвона-белым сцягам. Ну, калі вось вяртацца яшчэ да гэтай ініцыятывы, ўсё-ткі, з аднаго боку, пытанне пра гісторыю. З іншага боку, ініцыятар палітычныя актывісты, палітычная партыя. Чаго тут больш? Гісторыі ўсё-такі ці палітыкі? Я чаму пытаю? Бо, можа, ад гэтага і будзе зразумела, якім кірункам ісці, каб дамагчыся? Я думаю, усяго можа быць. Месца ёсць і для тых культурных дзеячоў, якія хацелі бы абазначыць важнасць нацыянальных сімвалаў для самаідэнтыфікацыі, самарэпрэзентацыі. Ёсць тыя палітычныя актары, якія могуць выкарыстаць гэтыя сімвалы для того, каб абазначыць у тым ліку
падтрымку як палітычную сваю салідарнасць. Ёсць маса ўсяго грамадскага, што можна таксама знайсці сабе месца ў выглядзе культурных рэканструктарскіх клубаў, тых гісторыкаў, якія чытаюць лекцыі пра нашу медыявістыку, пра сярэднявечча. І я думаю, што гэта ўсё можа разам быць салідарным для падтрымкі гэтай ініцыятывы. Я не дзелю на тыя палітычныя ці нейкія стылістычныя групы. Мы все салідарныя разам. Пад гэтым бел-чырвона-белым сцягам. Бел-чырвона-белы сцяг яднае. Нам патрэбна, ну а як жа інакш? Нам патрэбны інсайты. Які ўвогуле ж там водгук на петыцыю, колькі сабралі подпісаў, колькі трэба, як яшчэ заклікаць людей? Рэакцыя якая, можа, з боку кіраўніцтва музею. А яшчэ абавязкова скажыце, да калі збіраем подпісы? Дэдлайн. Безумоўна, у нас ёсць дэдлайн, гэта 15 ліпеня 2026 года, да перамогі. Вельмі важна, каб гэтая акцыя, ну, я бы вельмі хацеў, каб нас было солідарных не менш, чым тых ваяроў, якія стаялі на гэтым грунвальдскім полі ў 410 годзе. З тэрыторыі Беларусі это было 12 тысяч ваяроў, нашых лепшых людзей, якія прыйшлі ахвяраваць і сабой і сыскаць перамогу. Таму я спадзяюся, што нас будзе не менш у гэты дзень, 15 ліпеня 2026 года. Ну і мы зможам звярнуцца да адміністрацыі музея з гэтым паважным ужо лістом. А ці пайшоў ужо нейкі розгалас? Магчыма, кіраўніцтва музея ўжо ведае пра гэту ініцыятыву, магчыма, хтосьці далучаўся з польскіх, альбо літоўскіх, альбо украінскіх гісторыкаў, заўважных асобаў? Пакуль што гэта ініцыятыва, яна больш у беларускім асяроддзі разлеталася, але мне ўжо нашыя польскія калегі казалі пра тое, што не звярнулі, ведаюць пра гэта абставіны і прадпрымаюць па сваім, так скажем, каналам, па сваіх лініях камунікацыі меры па таму, каб гэта петыцыя была пачутая. Але самае важнае, гэта тое, як беларусы рэагуюць на гэта ўсё. І я бачу шмат паважных людзей, якія падтрымалі гэтую ідэю. Это людзі, якія маюць абсалютна супрацьлеглыя часам палітычныя погляды, пануюць адзін аднаму. Але тым не менш, яны разам падпісалі гэтую петыцыю. І для мяне гэта найбольш важнае, наверное, вынік таго, што пачало рабіцца у панядзелак. Была гульня Мацкевіча, у нас тут ёсць гульня Мелашкевіча. Это не гульня, гэта жыццё. Слухай, Юрась, на твою думку, як ты лічыш, для беларусаў наколькі важна мець гэтую гістарычную сувязь з каронай польскай і вялікім княствам літоўскім? Наколькі гэта важна? Гэта ўсё гісторыя. Ну, прабачце, гэта гісторыя перамогі. Гэта гісторыя, наверное, найвышэйшай кропкі нашага сумеснага прыбывання у тых хаўрусах, звязах, якія давалі нам плён. А будучыня, она таксама патрабуе такіх спадзяванняў, надзеі, веры во штосьці. І гэта прыклады такога сапраўды пазітыўнага, аптымістычнага погляда на супольнасць, на нашу солідарнасць. Ну, у кожным працэсе ёсць жа нейкія свае цікавінкі, моманты. Ці былі нейкія такія смачныя, нейкія цікавыя рэакцыі і ад кагосьці у часе ўжо збору подпісаў, нейкія гісторыкі, магчыма, ўжо абрастае гэты працэс? Ёсць людзі, якія звярнулі ўвагу на недасканаласці гэтай петыцыі, і мне было прад'яўлена ў тым ліку вельмі паважлівая асоба, якая мне сказала: Юрый, ну вы ж не пазначылі, што ў Берасці ёсць асобая роля ў перамогі пад Грунвальдам, бо менавіта ў Берасці на замчышчы сабраліся вялікі князь Вітаўт з каралём Ягайла, і там спланавалі гэтую перамогу. Таму вы напісалі пару слоў пра Берасці? Ну, я напісаў бы пра кожны горад, які... Напрыклад, пра горадню, у нас пагоня на Грунвальд, там адтуль войскі вялікае княства. Але ж гэта, тупік, это ж так тады абмяжоўваем усіх. Дзякуй Богу, не абмяжоўваем, бо з усёй цалай рэчы, прабачце, і з кароны польскай, і з вялікага княства, з кожнага практычна горада былі ваяры на гэтым полі. І для гэтага это перамога ўсіх, хаця, безумоўна, ёсць месцы, дзе нешта планавалася ў большай ступені, там, чым у Мсціславе, там, дзе-небудзь у Менску. Ну, Берасцях это такая была месца, дзе стаўка планавала гэтую перамогу. А калі так не абмяжоўвацца, вы, хлопцы, цяпер кажаце, давайте не будзем абмяжоўвацца. А ці ёсць сэнс, каб гэтую петыцыю падпісвалі палякі, украінцы і іншыя нейкія Безумоўна. Я і пісаў там у петыцыі, некалькі разоў звяртаўся да того, што салідарнасць прыносіць нам гэтыя перамогі. І без гэтых салідарных дзеянняў нам цяжка самотна, самастойна змагацца з больш моцнымі, зланамернымі рэжымамі. Ну, як Расія зараз, яна з'яўляецца для нашай усходняй Еўропы, для нашага рэгіёна аграмезнай пагрозай, і толькі салідарнасць дае надзею на тое, што гэтая сіла будзе пераможана і будзе загнана туды, адкуль прыйшла.
Ну что ж, до перамоги, будем разом, сябры, подписываемся, конечно, подтрымліваем эту цудоўную инициативу, потому что Беларусь это то, что нас усіх задзіночвае. Юрась, дзякуй вялікі за петыцыю, за инициативу и за сённяшнюю размову. Ось. З намі быў выканальнік абавязкаў старшыні партыі БНФ Юрась Міляшкевіч, і мы абмяркоўвалі, ці залунае калісь над гістарычным поле бітвы пад Грунвальдам і беларускі штандар. Ну что ж, господарство, а вы не забывайте, кто глядите трансляцию на ютубе, пишите комментарии, нам все это супер важно. Андрей так само прийде, все прочитая обовязково. А вось і абяцаная прэм'ера ад Крысціны Цімановскай. Наша знакамітая спартоўка ўжо зараз, вось цяпер раскажа, як бегаць з вялікім задавальненнем. Глядзім. Вітаю усіх гледачоў раніцы з Белсатам. Гэта рубрика «Бяжы як Цімановская». І я пакажу вам, як бегаць лёгка, бяспечна і галоўнае з задавальненнем, нават калі вы ўжо даўно не займаліся спортам. Самая частая памылка пачаткоўцаў – гэта адразу бегчы далёка і хутка. І бег атрымліваецца цяжкі ды грукатлівы. Калі вы моцна ставіце стапу, вы нагружаеце калені і хутка стамляецеся, і больш не хочаце бегаць. А цяпер глядзіце, як правільна. Сакрэт прост. Мягкая пастаноўка на сярэднюю частку стапы і ціхі бег. Калі вы бяжыце ціха ды ў камфортным тэмпе, у вас уключаюцца ікры ды мышцы стапы. Яны працуюць як амартызатары ды здымаюць нагрузку з каленяў. А цяпер давайце замацуем гэта простым практыкаваннем. Паспрабуйце некалькі разоў паставіць ногу, але не на пятку, а на сярэдзіну стапы. Не на пятку, а на сярэдзіну стапы. І галоўнае, зрабіце гэта ціха. Як зразумець, што вы ўсё робіце правільна? Падчас бегу вы павінны адчуваць лёгкасць і можаце нават размаўляць і не задыхацца. А цяпер маленькая фішка для тых, хто хоча прагрэсу. Звярніце ўвагу, як доўга ваша нага застаецца на зямлі. І паспрабуйце зрабіць так, каб кантакт з зямлёй быў карацейшы, нібы ваша нага адскоквае ад зямлі. І каб зразумець гэта, ёсць простае практыкаванне. Зрабіце лёгкія дробныя падскокі на месцы, нібы вы на спружынах. Менавіта так працуе нага ў бегу. Пачніце з 15 хвілін, але галоўнае не хутка, а з лёгкасцю і з задавальненнем. Гэта была рубрика «Бяжы як Цімановская». Сустрэнемся ў раніцы з Белсатам. І помніце, пачаць бегаць можна ў любым узросце, але галоўнае – рабіць гэта правільна. Смакота, а? Якая цудоўная, мілагучная беларуская мова з вуснаў Хрысціны. Обалденно. Супер, вельмі. А якія парады, слухайце? Ну, мне ажно захацелася, можа, заўтра і паспрабую. А што заўтра, а сёння? А сёння ўжо Давайте завтра мяне не будзе, то і бяжыце. Я прыбягу да вас на эфір. Вельмі рады вітаць Крысціну у нашай камандзе раніцы на Белсаце. Гэта, канешне, цудоўна. Нашай зборнай. А таксама рада вітаць заўсёды цябе тут. Так, а я рада вітаць нашых каментатараў і нашых гледачоў, якім распавяду, што расказалі нам нашыя каментатары. Ну што? Падзяліся. Ну, найперш згадаем пра нашу апытанушку, дзе мы спыталі нашых каментатараў назваць свае ўлюбёныя месцы для адпачынку ў Беларусі. І перамогу ў этой апытанцы з 36% заняў варыянт адказу лецішча. Большасць беларусаў, больш за траціну, любіць адпачываць менавіта на сваім лецішчы. У нас у горадні называюць гэта фазенда. Паехалі на так фазенда. Вось, на фазендзе амаль столькі ж на бацькоўскай хаце ў вёсцы і складзем атрымаецца, што 71% беларусаў любіць адпачываць у дамку за горадам. Клас. На сваёй зямлі. Так, санаторыі ніхто не хоча. Не хоча? Я так, хочу. а в паход 20%. Ну, в паход Паход вакол бацькоўскай хаты і лецішча комба. Так, цудоўна. Цяпер перайдзем да каментароў нашых шаноўных каментатараў. Як вы не чакалі гэтага. Планаваць адпачынак вельмі лёгка. Начальнік вам кажа, калі, а сяброўка кажа, дзе. Файна даверыцца Слухайте, у меня лёсу. так и было.
Насамрэч, это не мой комментарий? Не поспела комментарий написать. А может быть ты, Владимирович, может быть ты? Так, это я, Чисто это теоретично. анонимно, я так пишу. І ён жа працягвае, але цяжка спадзявацца на адпачынак, калі ідзеш у отпуск для таго, каб зрабіць рамонт. Ёсць такія адпачынкі. Ёсць адпачынкі на лецішча, прыехаць не тое, што мы з вами ўяўляем, смажыць шашлыкі і гэтак далей, а браць лапату ў рукі і адсюль і да абеду туда. Андрей, ты не отказал на питание. Ты-то сам где любишь отпочивать? Ох, я люблю, напэўна, Португалии. Ни разу лецішчы ў не был в Португаліі. Заходней Европе. Я люблю адпачываць, напэўна, все-таки на лецішчы. В моем выпадку лецішча аб'яднанае з бацькоўскай хатай. Никто не На хочет природзе ў ехать. цішыні. А что нас... Никто не хочет ехать со мной в санаторий. хлопцы. поехали. Будут и наши люди там. Слухайте, долучайтесь и пишите яшчэ ў каментарах, мы ўсё яшчэ чытаем. Ёсць яшчэ што цікавае? Ёсць, конечно. Значит, на лецішча лепей адправіць всіх чыноўнікаў гной раскідваць. Файна. Пошли конструктыў. А дзе ж мы адпачываем? Толькі магніцікі з халадзільніка могуць гэта нагадаць, дзе раней адпачываў, але дзе лепш, не памятаю было. Ну что, господарство. Но все-таки магнитики не заменят подорожу, тому лепей подорожничайте. Ну и давайте закончим гумором. Хотелось бы на Канары, але атрымліваецца пакуль толькі на канапах і на канавах. Вот Хочется два на варианта. канапе, на канарах. Можна гэта неяк ўжо ўсё ж таки аб'яднаць. Дзякуй вялікі, Андрусь. И вам дякую, господарство, за то, что были у эту субботнюю раніцу с нами. Все, кайф, сустрэнемся завтра. Приходите до нас, будем чакать. Будзе эфир завтра. Давайте, долучайтесь. Я буду чакать вас. И я так сам. Ну что, пакуль.